Там они типа. Да. Усім добры дзень. Радыё Свабода пачынае сваю чарговую жывую трансляцыю. На гэты раз мы ў Берасці, у парку воінаў-інтэрнацыяналістаў, дзе сёння адбываецца выбарчы мітынг Святланы Ціханоўскай, таксама Марыя Калеснікава і Вераніка Цапкала. Тут з'явяцца. Мы вось ужо где-то паўгадзіны тут. Пачатак гэтага мітынгу прызначаны якраз на 14 гадзіну, і вось вы можете бачыць, як людзі падыходзяць у гэты парк зараз. Сам парк знаходзіцца амаль на ўскрайку гораду, ну, кірунку выезда у бок Менску. Вось это нават такі не парк, а лес. Пабачыце яшчэ не адзін раз сёння, як гэта выглядае. Напэўна, з тых пляцовак, на якіх ужо праходзілі мітынгі Ціханоўскай і ў абласных цэнтрах, і у меншых гарадах, гэта такая адна з найменш, напэўна, зручных пляцовак. Людзей тут ужо даволі шмат. Пляцоўка перад сцэнай, яна запоўненая цалкам. Вось мы зараз, людзі ўжо стаяць на самім лесе. Мы зараз бліжэй туды падыдзем, і вы пабачыце, як гэта выглядае. Таксама размаўляем з тымі, хто ўжо прыйшоў на гэты мітынг. Вось. Вось набліжаемся мы бліжэй да сцэны. Можете ацаніць, колькі тут людзей. Берасце стала, напэўна, апошнім з абласных цэнтраў, дзе Ціханоўская збірае мітынг, бо ўжо былі і Віцебск, і Магілёў, і Гомель. Учора была Горадня, но сёння Берасці. Зараз падыдзем бліжэй, паразмаўляем з тымі, хто сюды прыйшоў. Добры дзень, можна з вами пагаварыць? Радыё Свабода. Жывы эфір. Можна пагаварыць з вами? Я не слышу в этом музыку. Можна з вами пагаварыць? Радыё Свабода. Скажыце, калі ласка, вось вы сёння на мітынгу, а чаму вы вырашылі прыйсці сюды? Не поняла. Стесняюсь. Ну, не саромейцеся, што тут страшнага? Дося, подскажи. А? Да, чаму вы вырашылі прыйсці сюды? А. Цікава паслухаць альбо Хорошо жить на свете. Свободно. Богато. А вы першы раз на мітынгу? Первый. Да. І што вы, як думаеце, што тут будзе сёння? Чаго вы чакаеце? А чекаем мы, как она? Тихановскую. Падабаецца вам Святлана? Ну, падабаецца. А чым? Ну, простотой своей такой, вот щедростью, что она с народа и обещается хорошо все делать. А можна сказаць, зямлячка ваша, она сама з Тем более. Да. з Мікашэвічаў, так? Ну вот. Да. А вот бачу, што ну, такая пляцоўка, такі парк далёка ад цэнтра горада. Чаму так, як вы думаеце? Ну, потому что здесь, а где еще будет этот митинг? А чаму ўлады так рашылі? Ну, мне кажется, здесь с дрона плохо видно. Чтобы не видели, сколько людей пришло. Да. Як вы думаеце, это ж много людзей, вялікая колькасць для Брэста? Нет, недостаточно. Я думаю, что еще придут. Ну, яшчэ ёсць час, так. Я думаю, что еще будут подходить в течение этого времени, пока она придет, будут приходить еще. А вы таксама прыйшлі менавіта паслухаць Святлану, так? Ну да. Ну и поддержать перемены. А чым яна вам падабаецца? Тем, что я не знаю, чем она мне нравится, но мне нравится ее позиция за честные выборы. Вот такая. Вот эта позиция больше всего мне сейчас важна. А як вы думаеце, вось выбары ўжо праз тыдзень, яны будуць такімі шчырымі, справядлівымі? У меня есть много сомнений. Я приходила на свой участок для того, чтобы формальности кое-какие уладить. Но мне было это сделать сложно. Участки закрыты. Члены комиссии очень такие, я бы сказала, настороженные, неприветливые. Мне кажется, что это будет как-то не очень. Але ўсё адно пойдзеце галасаваць? Еще? Але ўсё адно пойдзеце галасаваць? Все равно, да. Все равно приду. Дзякуй вам. Пачынаецца ў нас ужо мітынг. З'явіўся вядучы на сцэне. Зараз паслухаем, што нам скажуць, магчыма, паведамяць, калі варта чакаць тут Святлану Ціханоўскую. Была яна сёння ўжо ў Баранавічах. Там о 10 гадзіне, у першай палове дня, адбыўся мітынг, і таксама там прыйшло вялікая колькасць людзей. Вось можаце зараз папрашу аператара паказаць вам, як гэта тут выглядае. У нас на самой справе, напэўна, большая частка людзей, яны вымушаны стаяць вось проста паміж дрэваў у лесе. Пляцоўка, якая тут ёсць перад сцэнай, яна, ну, параўнальна невялікая. Бачым, людзі прыйшлі са сваімі плакатамі, зараз падыдзем да іх, пагаворым. Добры дзень. Радыё «Свабода», можна з вамі пагаварыць? Калі ласка. Бачым, у вас такі плакат ці банер ёсць, з двух бакоў тут надпіс. Так, надпіс з двух бакоў, рабілі ўсёй сям'ёй, бо вельмі перажываем за сваю краіну і за тое, што ў ёй робіцца. А што менавіта вас турбуе? Нас турбуе то, што ў краіны няма свабодных выбараў чэсных, што не змяняецца ўлада і што многія моладзь стараецца з'ехаць з краіны ў пошуках лепшай долі. А мы павінны жыць там, дзе мы нарадзіліся. А як вы думаеце, вось тое, што тут прыйшло такая вялікая колькасць людзей, это для Берасця нешта дзіўнае альбо не? Не адчул вас. Вось гэтая колькасць людзей, што тут з'явілася гэта зараз, это для Берасця шмат альбо мала? Ну, мы былі на першым пікеце, калі быў толькі прадстаўнік Святланы Ціханоўскай, людзей было менш. Але сёння, ну, так, як паглядзець, у разы 3-4 людзей шмат. І яшчэ вельмі много людзей ідуць па дарозе сюды. Таму гэта хацелось бы, каб было больш яшчэ. А якія настроі ўвогуле ў Берасці, што людзі пра выбары гавораць? Ну, у нашым наваколлі все кажуць, што ўсё гэта абрыдла і все хочуць перамен. А вы пойдзеце на выбары, ўжо ведаеце? Так, мы ўжо зарэгістраваліся на платформе «Голас». Вельмі шмат зараз предлагаюць варыянтаў, як злажыць бюлетень, каб было видно. І у другой палове дня, бліжэй к вечару, пойдзем усе. Яшчэ хацеў у вас спытаць, ну, берасцейцаў, як сітуацыя з акумулятарным заводам выглядае зараз? Ці будзе гэты рэферэндум, абяцаны ўладамі? Ну, рэферэндум не дасць толку, бо змагаюцца в асноўном берасцейцы. Але калі гэта будзе Жабінка і якийсь іншы населены пункт, ім гэта ну, не баліць. Яны не будуць супраць гэтага бароцца. І получится, што набяруць 5% з Берасця, а іншым будзе без разницы. Дзякуй вам, усяго добрага. Так, пачаўся у нас тут выступ, гурт «Разбитое сердце пацана» выступае, мінскі папулярны гурт. Мы крыху далей адыдзем ад сцэны, каб было прасцей размаўляць з людзьмі, бо вельмі гучна. Гучна тут всё. Бачым, шмат хто прыйшоў з дзецьмі. Такое добрае надвор'е сёння. Не спякотна, але разам з тым сонечна і вялікая колькасць людзей. На самой справе людзі яшчэ ідуць, вось я бачу вялікія чэргі для пунктаў пропуску. Іх тут некалькі, але вось мы недалёка ад асноўнага стаім, і тут вельмі яшчэ шмат жадаючых падысці. Вось вы бачыце зараз адну з такіх чэргаў на пунктах пропуску. Даглядаюць рэчы. І так, ну, даволі марудна прапускаюць людзей, таму шмат хто яшчэ чакае. Вось яшчэ адна з чэргаў. Самой справе некалькі кіламетраў адсюль да цэнтра Берасця, да цэнтра гораду. Як я ўжо казаў, учора у Горадні такі ж мітынг Святланы Ціханоўскай сабраў каля 10 тысяч чалавек. Потым адбыліся яшчэ сходы у Ваўкавыску і у Слоніме. Ну, там было людзей менш, аднак таксама па некалькі, як мінімум па некалькі тысяч чалавек. Там справаздачу фота, таксама тэкставую з тых сходаў можна убачыць у нас на сайце. Заклікаем вас подписываться, там подписывайтесь на канал наш на Ютубе, в соцсетках, сачыце за нашими аккаунтами, і все навіны пра гэтую выбарчую кампанію можна будзе там убачыць. Вось. Святлана Ціханоўская разам з, ну, паплечніцамі, з аб'яднанымі штабамі, напэўна, праводзіць такую найбольш актыўную кампанію. Яшчэ Андрэй Дзмітрыеў ездзіць па рэгіёнах, і таксама ён праводзіць пікеты. Былі мы ў Стоўбцах, паказвалі адтуль. А вось іншыя кандыдаты менш актыўны. Сяргей Чэрчань увогуле адмовіўся ад правядзення пікетаў. Ганна Канапацкая вельмі таемна праводзіць свае сустрэчы. Вось вядома, што заўчора ці заўчора, калі не памыляюся, была яна на адной з птушкафабрык, сустракалася з рабочымі. Аднак вялікага розгаласу гэтая сустрэча не атрымала. Вось людзі ідуць, бачыце вы, чэргі не спыняюцца. Чакаем мы тут з'яўлення самой кандыдаткі, самой Святланы. Ну, гэта, напэўна, паведамляць арганізатары будзе крыху пазней. Напярэдадні быў затрыманы тут у Берасці сябры ініцыятыўнай групы Святланы, калі я не памыляюся, спадар Маслоўскі. Вось, і верагодна, пра гэта інфармацыю пра гэта агучаць сёння са сцэны. Падыдзем яшчэ бліжэй да людзей, да гэтых пастоў і там. Добры дзень, ці можна з вами пагаварыць? Радыё «Свабода». Да, скажыце, так доўга вы стаялі там у чарзе, як праходзяць, як прапускаюць? Мы недолго стояли, нас очень быстро проверили, но мы подругу еще ждали, так что все оперативно и хорошо. Праблем ніякіх няма? Эти постояли немножко, ну, дожидаясь подругу, видели столько людей, что я, если честно, не ожидал. Мы были с супругой на предыдущем здесь вот мероприятии. Я, если честно, был немножко так огорчен. Мне показалось, что было мало. Но когда я пришел сегодня сюда, я, если честно, офигел. Вот так. А ў Берасці столькі людзей прыходзіла калі-небудзь на мітынг? Нет, да вы что? Тут и близко никогда ничего подобного не было. Спасибо. Я надеюсь, что будет больше, чем на самом крутом футболе. Да. Так, Спасибо вам. футбол у вас добры. Работу, все. Дзякую. Вось людзі маюць пазітыўны настрой. Бачым, пазітыўныя людзі сюды прыходзяць. Мы зараз яшчэ кагосьці тут сабе вычапім паразмаўляць. Ну, на самой справе чарга не спыняецца. А вось бачу дэсантніка зараз. Добры дзень, можна з вамі пагаварыць? Ну давайте. Так, сціплыя дэсантнікі у нас тут. Сёння, дарэчы, дзень паветрана-дэсантных войскаў, калі я нічога не блытаю. Таксама прафесійнае свята службовае. Вось некалькі гадзін я быў у цэнтры горада, у цэнтры Берасця, бачыў, што, ну, самой справе шмат таксама і на аўтамабілях нацыянальнай сімволікі ёсць. І з размоваў з мясцовымі, са сваімі сябрамі, якія жывуць у Берасці, ведаю, што на самой справе, як і ў іншых краінах, у іншых частках Беларусі, тут вялікая цікавасць да гэтых выбараў. І на самой справе нешта незвычайнае таксама адбываецца. Вось яшчэ бачым адну дэсанту. Добры дзень, можна з вамі пагаварыць, Радыё Свабода? Здравствуйте, можно. Ведаем, што у вас сёння свята, віншуем вас. А, спасибо. А вы чаму тут адзначаеце, а не ў іншым месцы? Ну, чтобы поддержать всех людей такого же мнения, как и все. Хочу перемен для своих детей, в первую очередь, за их будущее. А як вы думаеце, там магчымыя перамены, у вас пазітыўны настрой альбо пакуль не ведаеце? Еще раз можно? Ну, вы аптымістычна настроены, кажаце, чакаеце пераменаў. Вашы адчуванні, яны адбудуцца, не адбудуцца? Ну, я надеюсь, да. Я надеюсь, что отбудутся. Які ў Берасці настроі? Людзі пойдуць галасаваць, як ставяцца да выбараў? Ну, лично с моего окружения, многие такого же мнения, как и я. Многие, наоборот, думают, что ничего не изменится, что и нечего ходить, ничего не поменяется. Ну, я думаю, что надо быть. Как бы мы победим только вместе. А раней вы хадзілі на выбары, галасавалі? Один раз, мне 28 лет, один раз в 2010, по-моему, это году, перед призывом в армию голосовал. Как бы голосовал не за действующую власть. А дзе вы служылі, раскажыце пра службу. В 38-й бригаде. Тут, у Брэсце. Да. В 11 году призывался, в 13 увольнялся. Дзякую вам, поспехаў. Спасибо вам. Так, бачым. Самой справе шмат тут былых дэсантнікаў. Яны ўжо там каля сцэны збіраюцца. Мы мяркуем, што, магчыма, вось праз гэты ўваход будет праходзіць Святлана Ціханоўская з паплечніцамі. Учора, калі вы глядзелі наш стрым з Горадні, вельмі прыгожа атрымалася, калі такой дзве калоны, людзі выстраіліся ў Каложскім парку і вось так вельмі актыўна віталі кандыдатку Святлану Ціханоўскую. Значная колькасць берасцейскіх актывістаў, блогераў знаходзіцца зараз за кратамі. У першую чаргу можна назваць пра Аляксандра Кабанава і Сяргея Пятрухіна. Яны самі хоць не з Берасця, але з Берасцейскай вобласці і прымаюць актыўны ўдзел у такой кампаніі супраць будаўніцтва акумулятарнага заводу для абласнога цэнтра. І Пятрухін, і Кабанаў актыўна удзельнічалі ў кампаніі па зборы подпісаў за вылучэнне Ціханоўскай. Вось Кабанаў быў пасля арышту Сяргея Ціханоўскага каардынатарам кампаніі, фактычна прэс-сакратаром Святланы. Аднак там сам таксама быў затрыманы, ўжо каля 2 месяцаў знаходзіцца за кратамі ў СІЗА на вуліцы Валадарскага, калі нічога не блытаю. Людзі ўсё ідуць, хоць ужо як бы афіцыйны пачатак мітынгу давно стартаваў, але бачым, што чэргі не змяншаюцца зусім. Людзей, ну, на самой справе, вялікая колькасць тут сабралася, як ужо нам сказалі берасцейцы, з якімі мы размаўлялі, то гэта Вялікая колькасць. Мінулы раз, мінулы мітынг з Ціханоўскай, які праходзіў з удзелам прадстаўнікоў ініцыятыўнай групы, ён таксама тут адбываўся. Аднак вось, як нам сказалі, што тады было значна менш людзей. Зараз давайце падыдзем, паглядзім, як адбываецца дагляд на самой справе. Людзі кажуць, што праходзіць даволі хутка. Ну, я праходзіў насамрэч без складанасцяў сюды, але я ўжо тут даўно, а тут зараз людзей значна больш, магчыма, штосьці змянілася. Ну, паздымаем, наколькі тут гэта ўсё выглядае. Выглядае так. Ну, бачым, людзі ў сініх камізэльках. На самой справе даволі хутка прапускаюць людзей на гэты мітынг. Идет на рекорд, и если потянется еще немного человек, мы достигнем той самой цифры, которую достигли в Минске. Брест, вы крутые! Ну, вось вядучы са сцэны выказвае надзею, што тут сёння можа быць столькі ж людзей, колькі было ў Мінску. Ну, тут можна пасумнявацца ў гэтым. У Мінску, па ацэнках праваабаронцаў, ад 35 тысяч до 64 было на піку. Праваахоўнікі сцвярджаюць, што больш за 18 тысяч удзельнікаў было на апошнім мітынгу Ціханоўскай. Ну, тут, напэўна, будзе ўсё ж менш, аднак на самой справе вельмі шмат людзей. І вось гэтыя плыні не спыняюцца, не гледзячы на тое, што, ну, як я ўжо гаварыў, дабрацца сюды на самой справе не вельмі проста. Вось тут такія банеры арганізаваныя, можна, такая селфі-зона, напэўна, можна так это назваць. Актыўна людзі фатаграфуюцца. Партрэт Евы знакаміты, які стаў ужо знакамітым. Добрый день. А что-то у вас бачу? Рисовал, но прийти не смог. Так, ваш сын, ён мастак. Ему 12 лет. Начинал. 12-гадовы такую намаляваў карціну. Да. А чаму ён вырашыў менавіта гэта зрабіць, такую абраў такі вобраз? Мама натолкнула. Добра выхоўваеце дзяцей. Стараемся, спасибо. Скажыце, што ў Берасці думаюць пра выбары, пра Ціханоўскую? В Бресте надеются. Бачу, вялікая колькасць людзей. Ну, я не считала еще. Пойду посчитаю. Спасибо. Дзякую вам. Так, бачым тут такі абраз аўтарства 12-гадовага берасцейца. Самога яго тут няма, на жаль, але вось такім чынам ён таксама, яго творчасць тут прысутнічае. Так, тут у нас канцэрт «Разбитого сердца пацана» прыпынены альбо ўжо ўвогуле скончыўся. Нехта наступны будзе выступаць, напэўна. Тут самых розных узростаў людзі. Я бачыў і вельмі маладых, і людзей. Вось нас вітаюць, вас вітаюць, дакладней. І людзей сталага ўзросту. Очень и очень рады видеть. Ну, сёння выходны дзень, магчыма, кожны, хто меў жаданне, амаль кожны мае магчымасць тут з'явіцца. Як я ўжо казаў, берасці Радыё Свабода. Можаце з намі, хочам з вамі пагаварыць. Якія у вас уражанні ад гэтага мітынгу? Восхищение, я по-русски буду говорить. Это просто Брест порвет всех. Так, вось такое меркаванне: Берасце парве ўсіх. Ну, напэўна, мелася на ўвазе тое, што больш за ўсіх удзельнікаў збярэ мітынг Ціханоўскай. Глянем. Вось так, як я ўжо працягну. Апошні абласны цэнтр Берасця. Ведаю, што былі планы у каманды Ціханоўскай яшчэ сабраць мітынг у Пінску. Гэта мусіла сёння, здаецца, адбыцца. Аднак вось Пінск стаў тым горадам, дзе мітынгу не будзе. Асабіста Ціханоўская туды не прыедзе. Справа ў тым, што пляцоўку, якая была першапачаткова заяўлена як месца правядзення мітынгу выбарчага Святланы Ціханоўскай, яе аддалі, яе занялі прадстаўнікі ініцыятыўнай групы Аляксандра Лукашэнкі. Вось, і там будуць збірацца прыхільнікі гэтага кандыдата. Ну, прынамсі, такая інфармацыя была распаўсюджаная штабам Ціханоўскай. Вось і ўжо яна сама, я бачу такія прабачэнні перад жыхарамі Пінска, яна туды не прыедзе. Датычна планаў выбарчых мітынгаў на наступны тыдзень, які ўжо будзе апошнім тыднем перад галасаваннем. Ну, пакуль вядома, што адбудзецца 6 числа, 6 жніўня мітынг у Мінску, зноў жа, на пляцоўцы ля плошчы Бангалор у парку сяброўства народу. Іншыя планы пакуль не агучваліся. Невядома таксама пра планы іншых кандыдатаў. Аляксандр Лукашэнка, магчыма, ўжо ведаеце, ён вось учора упершыню за 3 дні з'явіўся на публіцы. З'явілася розная інфармацыя пра стан яго здароўя, аднак учора ўжо быў працоўны дзень і ён праводзіў працоўныя сустрэчы. Да выбараў застаецца роўна тыдзень. Ужо ў наступную нядзелю можам чакаць. Бачу шэф-рэдактара выдання «Наша Ніва». Тут, бачу, такія вядомыя публічныя людзі таксама прыходзяць. Андрэй Дынько гэта быў. Праз тыдзень, як я ўжо пачаў гаварыць, асноўны дзень галасавання, а папярэдняе галасаванне пачнецца ўжо ў аўторак. То, значыць, ужо фактычна праз дзень адкрыюцца участкі і можна будзе бачыць, што людзі галасуюць альбо не галасуюць. Традыцыйна ў Беларусі вялікая колькасць людзей афіцыйна прымае ўдзел у папярэднім датэрміновым галасаванні. Ну, вось выбарчыя штабы амаль усіх кандыдатаў заклікаюць галасаваць менавіта ў дзень выбараў. Ну, беларускае заканадаўства прадугледжвае таксама магчымасць прагаласаваць датэрмінова. Людзей вось менш ніяк не становіцца, ўсё гэтая плынь ідзе і ідзе. Прынамсі, вось тут мы стаім ля двух праходаў і не становіцца менш, чэргі як былі, так і ёсць. Людзі працягваюць падыходзіць. Ну, ацаніць колькасць тых, хто сюды прыйшоў, бачыце, нават і удзельнікі з лапамі і хвастом тут прысутнічаюць, з белымі павязкамі. Ну, гэта такі знак прыхільнікаў менавіта выбарчай кампаніі Святланы Ціханоўскай. Канцэрт у нас працягнуўся. Напэўна, праз некалькі дзесяткаў хвілін тут з'явіцца сама кандыдатка. Мы зараз падыдзем, зменім месца сваё, падыдзем у іншае, да іншых прапускных пунктаў. Пабачым, што там адбываецца. Нагадаю, у Берасці мы знаходзімся, у парку воінаў інтэрнацыяналістаў. Знаходзіцца такі нават не парк, ці лесапарк, ці нават лес з дарожкамі асфальтаванымі. Ён знаходзіцца на самым ускрайку горада, некалькі кіламетраў ад цэнтру. І трапіць сюды не вельмі проста. Вось учора праходзіў мітынг у Горадні, і там ён адбываўся ў Каложскім парку. Который размешчаны, ну, фактычна ў цэнтры гораду. І вось у Берасці сітуацыя адваротная. Аднак бачым, што людзей, берасцейцаў, такая акалічнасць не вельмі засмуціла. Можаце паглядзець яшчэ адзін пункт пропуску, і людзі ідуць, ідуць і ідуць. Ну, то бок гэтая вялікая адлегласць, на якой гэты парк знаходзіцца, яна не спыняе людзей. Святлана Ціханоўская ў нейкім сэнсе сама з Берасця, нягледзячы на тое, што яна жыве зараз у Мінску і вучылася ў Мазыры, дзе і пазнаёмілася з Сяргеем Ціханоўскім, але сама яна нарадзілася у Мікашэвічах на мяжы Берасцейскай і Гомельскай абласцей, і вось можна назваць яе ураджэнкай менавіта Берасцейшчыны. Былі мы там нядаўна, на яе радзіме, размаўлялі з суседзямі пра дзяцінства Святланы. Можаце у нас на сайце знайсці рэпартаж, фотаздымкі месца, дзе вырасла Святлана Ціханоўская, і паглядзець. Бачым такую панараму, прапануем вам зараз паказаць, наколькі гэта магчыма. Ну, складана на самой справе паказаць усіх людзей, которые сюды прыйшлі, бо большасць з іх, як я ўжо гаварыў, яны знаходзяцца ў лесе. На пляцоўку перад сцэнай, ну, пляцоўцы перад сцэнай некалькі тысяч чалавек. Напэўна, можна так ацаніць колькасць удзельнікаў, але вось як мінімум не менш непасрэдна ўжо пад дрэвамі ў самім лесе знаходзіцца, і бачым, тут гандлююць хлопцы. Як ідзе гандаль? Ну, паспяхова. Людзі цікавяцца нацыянальнай сімволікай, бяруць сцягі бел-чырвона-белыя, стужкі белыя. А колькі сцягоў прадалі, калі ці не сакрэт? Ну, это пакуль не падлічвалі. Цяжка падлічыць. Добра, дзякуй вялікі. Бачым, прадстаўнікі крамы «Князь Вітаўт» тут знаходзяцца. Зарыентаваліся хлопцы аператыўна і прапанавалі ўсім жадаючым набываць нацыянальную сімволіку. Бачыце, людзі ўжо тут становяцца проста далёка ад самой сцэны, бо там ужо проста няма дзе стаць. Добры дзень. Можна пагаварыць з вамі, Радыё Свабода? Як настрой у берасцейцаў? Еще раз. Як настрой у берасцейцаў? Трудно говорить за весь Брест, но думаю, у тех, кто смотрит Радио Свобода, и у всех, кто здесь, точно есть настроение что-то поменять. Вось, ну, бачу такую колькасць людзей. Гэта для Берасця шмат альбо мала? Но я была на прошлом митинге, который здесь был в прошлые выходные, без Светланы. Людей было значительно меньше, хотя и то казалось, что для Бреста это очень много. Когда едешь в центре, как бы не создается впечатление, что все едут сюда, но когда уже стоишь на остановке, ощущение, что просто плывет море людей, которые сюда приходят. Ну, гэта пляцоўка не ў цэнтры, я правільна разумею, гэта на ускрае. Самая окраина, ну и, во-первых, это лес, то есть тут, мне кажется, даже трудно будет понять, много людей или нет пришло, потому что это просто, ну, огромный парк. Ну и это, конечно, тоже сказывается, потому что добраться, ну, не можешь прийти пешком, нужно ехать. А чаму вы вырашылі прыйсці сюды? Ну, как бы причин на самом деле несколько. Первое, в принципе, чтобы быть с людьми, посмотреть на свободных, мирных, красивых берестейцев. Во-вторых, мне кажется, что сейчас каждый должен прийти, потому что если ничего не поменяется 9 августа, то и Виктор Бабарико, и Сергей Тихановский останутся как бы там, где они есть, надолго, а этого никто не хочет. Поэтому это единственный шанс, в принципе, что-то поменять и помочь людям, которые рискнули своей жизнью за нас. А пойдзеце на выбары, будзеце галасаваць у гэтым? Да, конечно, обязательно. 9 числа после обеда все как положено, да. Вельмі часта можна пачуць, што ў Беларусі выбары не праходзяць адкрыта і свабодна, што яны фальсіфікуюцца. Што вы пра гэта думаеце? Ну, это, ну, как бы это данность и факт, как бы здесь трудно что-то говорить. И в целом, наверное, все люди, которые пришли сюда, понимают, что 9 августа, наверное, ничего не поменяется, но все хотят, как бы, ну, в этот раз мы хотим просто доказать, что они точно фальсифицируются. Если все предыдущие выборы люди, как бы, ну, трудно было сказать, действительно сфальсифицированы или нет, то в этот раз люди просто настроены это подтвердить. Ці гэта магчыма пацвердзіць, як вы думаеце? Но если люди выйдут на площадь подтверждать, то я думаю, да. Дзякуй вам вялікі. Вось яшчэ адно меркаванне пра гэту выбарчую кампанію мы пачулі. Паказваем вам зноў адзін з пунктаў пропуску, гэты парк, парк воінаў інтэрнацыяналістаў называецца, на ўскрайку Берасця, і бачыце, што вось сам мітынг, канцэрт пачаўся ўжо 40 хвілін таму, а людзі працягваюць сюды падыходзіць, вось, фатаграфуюцца актыўна, выкарыстоўваюць гэтыя знакамітыя, ўжо вядомыя сімвалы. Тут нават чарга пэўная утварылася да гэтага баннера, і бачым, што кожны чакае магчымасць, каб на яго фоне сфатаграфавацца. Завяршыўся чарговы выступ. Мы чакаем Святлану Ціханоўскую, Марыю Калеснікаву і Вераніку Цапкала. Яны, верагодна, вось, напэўна, з гэтага боку заходзіць у парк. Вот бачыце вы, як гэта выглядае на самой справе. Такі лес, сапраўдны лес. Людзі тут і ў цяньку адпачываюць. Ну, бо проста ўжо бліжэй да сцэны тут падысці праблематычна. Так, візуальна, калі ацэньваць, то, ну, скажу, што, напэўна, людзей не менш, чым учора сабралася ў Горадні, там было каля 10 тысяч чалавек, але больш падрабязна, напэўна, трэба падрабязныя лічбы трэба пачакаць будзе, праваабаронцы лічаць, не ведаю, ці ёсць яны тут сёння, але звычайна на мітынгах яны прысутнічаюць і ў тым ліку і падлічваюць колькасць людзей, якія прыйшлі. Мы зараз падыдзем яшчэ да людзей, паразмаўляем з берасцейцамі, з тымі, хто сёння тут з'явіўся. Вот. Добры дзень. Пагаварыць з вамі можна? Радыё Свабода. Радыё Свабода. Які настрой у берасцейцаў? Я не магу сказаць за ўсіх берасцейцаў. Ну, магу здагадвацца, што тыя эйфарычныя настроі прысутнічаюць. У мяне няма такой эйфарыі. Чаму у вас няма? А чаму? Таму што я быў непасрэдным удзельнікам і актыўным удзельнікам у 94 годзе, калі з такой самай эйфарыяй выбіралі тое, што мы сёння маем. Вас тады мо не было. І я прыйшоў па адной прычыне, ці, ну, такія бытавыя, што. Там Ляўчук выступаць, зямлячка. Я прыйшоў тое, каб паказаць, не аддаваць на водкуп нейкім варожым сілам беларускім усё гэты рух з бел-чырвона-белым сцягам, але я маю вялікі недавер да гэта трыумвірата, да гэтай тройцы, таму што і я перакананы, я гэта гавару, што гэта ўсё праекты маскоўскія. У любым выпадку я не чую адказаў сёння, як будуць лічыць галасы, падаваць скаргі. Ну, это смешна. Уже нападавалі, у КГБ хадзілі, з дзвярэй у аўтазакі грузілі. Я не пачуў ад Ціхановскай, ну, ад іхніх, як яны будуць абараняць выбар, таму што, ну, значная частка беларусаў прагаласуе за іх. Гэта у інтэрв'ю нейкаму расійскаму каналу, я не магу зараз успомніць, на гэтае пытанне, калі ў яе запыталіся: «Ну, вы же понимаете, что и так власть не отдадут, что вы будете предпринимать?», она отказала: «Ну, мне трудно на это сказать, потому что такого никогда не было. Я думаю, что меня поздравят и вручат свидетельство президента, и все будет хорошо». Это больше, чем смешно у палітыцы. І трэці момант: мяне вельмі насцярожвае тая ініцыятыва з так званым рэферэндумам. Канстытуцыя 94 -го года, яна вяртаецца аўтаматычна пасля змены улады, таму што тыя рэферэндумы, тое ўсё, яно незаконнае, рэферэндума ніякага не можа быць. Што яны падсунуць яшчэ? Таму вось я это патлумачыў: 9 я на выбары не іду, не галасую, а тут з бел-чырвона-белым сцягам. Жыве Беларусь! Вы пачалі нашу размову з згадак 94 -го года, параўнаннем таго, што зараз мы бачым, і з 94-м. Ці на самой справе гэта можна параўнаць, нешта падобнае зараз па настрою ў людзей? Гэта настолькі глобальныя праблемы, пытанні вы задаяце, хоць я сказаў, я бачу такія аналогіі, паралелі. Безумоўна, не. І я сваёй вось калегу, мы ідзем разам, і вам я сказаў, што я поўны аптымізму. У 94 годзе народ яшчэ ў значнай ступені плакаў у прамым сэнсе, што распаўся Савецкі Саюз, мы там прападём. Сёння ўжо іншае, і нас усіх, калі не ўсіх, то пераважную большасць аб'ядноўвае незалежнасць Беларусі. Гэта не абмяркоўваецца. Я сёння з выпадковымі людзьмі гаварыў, і вот перад вашым падходам чалавек у ўзросце, ён расеец, ваенны, з Баранавіч, ён таксама за незалежнасць. Другі важны момант: мы перамаглі ўжо ідэйна, духова. Я маю на увазе вось бел-чырвона-белыя сцягі, якія паўсюдна лунаюць. Народ іх прыняў ужо даўно як сімвал вось гэтай барацьбы, як сімвал Беларусі, герб Пагоню і гэты вокліч «Жыве Беларусь». Таму, безумоўна, крок вялікі наперад. Але тое ж самае, дарэчы, і з мовай. Людзі ў масе сваёй, хоць яны рускамоўныя, але яны не ворагі мовы беларускай, яны за, яны разумеюць, яны падтрымліваюць і гэтак далей. Я б толькі хацеў пажадаць беларусам больш мудрасці палітычнай. І калі вось гаварыць і параўноўваць 94, там, ну, ўзрост дзяржавы, так, мы дзеці былі, дзяржава гэта. Зараз мы уже такія добрыя падлеткі ці вышэй, але яшчэ старасць наперадзе. У 10 числа застанецца той самы чалавек, колькі ён будзе яшчэ, гэта цяжка, гэта ўжо крах усяго гэтага рэжыму, ідэалогіі. Дарэчы, я скажу, можа, не прапусціць, і той старой так званай апазіцыі, гэта іхні ідэалагічны крах. Калі некія. Змены адбудуцца, яны адбудуцца абавязкова, і ўсё будзе добра. Але, ну, трэба расці. І вельмі важны, калі магчыма, і асноўны момант — не дапусціць, яно гэта звязана, умяшання Расіі яўна, хаця яна ўмешваецца. Я сказаў, гэты праект Бабарыкі, Цапкалы, Ціханоўскі, гэты штаб, гэта расійскі праект, ён не выклікае сумневу, але ўмяшанне некага сілай і каб не былі справакаваны пасля 9 крывавая расправа неяк так прама ці ускосна, каб не закаталі у асфальт, як у 10-м годзе, народ. Вось гэта вельмі важна. Дзякую вам за меркаванне. Усяго добрага. Вось такое меркаванне мы пачулі. Ну, не часта можна на мітынгах. Позвонили, вызвали, хотели с вами поговорить. Не хотели. У меня не хотели нет. Нет, да? Пока где-то подбираемся к миллиону. Поэтому каждый из вас что может сделать? Найти родственников старшего поколения в деревнях, рядом с вами, где-то поодаль, и помочь им это сделать. У многих бабушек почтенного возраста нет мобильного телефона. А для этого вам нужно зарегистрировать свою бабушку, либо купить ей номер телефона, в общем, сделать так, чтобы и этот голос тоже был вашим. Пожалуйста. Если много уволены с места работы. Но это не страшно. Мы все помним историю про фельдшера, которого уволили за то, что он заговорил о ковиде. И дальше за крайне короткий срок мы, белорусы, собрали сумму, которая покрывает его годовой зарплате. Это говорит о том, что сердца есть у всех. Не обязательно, что организована работа. Сердца есть у всех, кто организует партию. И об этом надо не забывать, когда принимаешь то или иное решение. Поэтому, друзья, ничего не бойтесь, принимайте решения сердцем, думайте своей головой, опирайтесь на свою совесть, на то, чему вас учили ваши родители. Я уверен, что каждому из вас они говорили то же самое. Думай сам, чувствуй сердцем и имей, пожалуйста, совесть. Поступай по совести. Именно так мы и сделаем 9 августа. Честные выборы и допустить политических заключенных. Дальше каждый голос должен быть учтен, и мы должны быть в этом уверены. Но платформа BuyHelp помогает тем, кто вдруг сталкивается с недобросовестными работодателями и теряет свою работу. Не бойтесь, друзья. Беларусь — это IT-страна. Один из несостоявшихся кандидатов, Валерий Цепкало, создал парк высоких технологий. И в Беларуси постоянно есть большая нужда в IT-специалистах. Мы поможем переучиться, мы поможем обрести новую профессию. Главное — не бояться сделать свой честный, правильный выбор и идти в светлое будущее вместе. Более того, платформа HelpBuy на сегодняшний день собрала около 200 тысяч пожертвований. Это для тех, кто потерял работу или не может существовать, и тем более, если нужно содержать свою семью. И здесь простые белорусы Што мы робім зараз? Запісваем. Я не ведаю. Я людей тут машину поехал. Что ты хочешь? Телефоном Мне не слухай, мне сделал ее, и вот сказала картинку, давай говорить, все. Чекай, а меня не. Я не ведаю. Так, Уточним, ну, на сегодняшнюю вот эту секунду, через сколько они придут. Так, музыка, ожидание, предвкушение. Танцуешь? Ну, не сильно, не трати силы. Я говорю, а ты молчишь. Что делать мне? Працягваем мы трансляцыю, бо тут тэхнічныя праблемы, знікае у нас карцінка часам, некая сувязь, інтэрнэт ужо вельмі нестабільны. Ну, маем надзею, спадзяемся, што вы бачыце нас і чуеце і можете бачыць тое, што тут адбываецца. Мы ў жывым эфіры, вы хочаце пагаварыць? Так, ходзяць да нас людзі, хочуць сфотаграфавацца, а не даваць нам каментары. Са сцэны вядучы абвясціў, што затрымліваецца Святлана Ціханоўская, таксама Марыя Калеснікава і Вераніка Цапкала, аднак, ну, ужо, напэўна, бліжэйшыя хвілін 10 яны павінны тут з'явіцца. Мы пакрысе падыходзім бліжэй да сцэны. Людзі яшчэ працягваюць падыходзіць. І на самой справе тут, напэўна, нашыя праблемы з сувяззю, яны звязаныя з вялікай колькасцю тых, хто сюды прыйшоў, бо, ну, напэўна, магчыма, столькі ж тут людзей, колькі ўчора было у Горадні. А так як знаходзіцца гэты парк, як я ўжо гаварыў, там даволі вялікім адлегласці ад цэнтра, то, напэўна, тут вышак сувязі мабільнай менш, і яны не могуць так стабільна працаваць, як бліжэй цэнтра гораду. Бачыце вы людзей, якія прыйшлі, і, як я ўжо казаў, яны фактычна знаходзяцца ў лесе. Пляцоўка перад сцэнай, яна ўжо даўным-даўно запоўнілася яшчэ да пачатку мітынгу, да пачатку канцэрта. Яна была запоўненая. Уважаемые доктора, вот туда указываю рукой, если видите, вот туда, в ту сторону, чуть подальше, ориентируйтесь на бордовый зонтик. Помашите зонтиком бордовым. Алло, Никит, я, короче, веду Друзья, скорость. помогайте друг другу, следите за состоянием. Если нужна вода, обращайтесь к нам с Виталием, мы тут дадим воду и пару стаканчиков, сколько нужно. Паўтаруся, складанасці у нас з сувяззю, не ведаю, ці вы можаце зараз нас бачыць і чуць. Ну, спадзяюся, што Буду откровенен, вот минут бачыце. Около 30 километров осталось. Вось нам зараз гавораць, што дзесьці праз 10-15 хвілін з'явіцца Святлана Ціханоўская тут. Дзесь 30 кіламетраў мікрааўтобусу засталося праехаць. Былі сёння Ціханоўская, Калеснікава і Цапкала ўжо ў Бабруйск, у Баранавічах, прабачце. І Бабруйску таксама былі, але раней. І вось яны адтуль сюды едуць. Ну, мы пакуль яшчэ пагаворым з людзьмі, спытаем берасцейцаў, з якім яны настроем. С февраля, с марта месяца не предлагают две смены. Вось дзякуюць са сцэны, дзякуюць людзі лекарам, якія змагаліся з каранавірусам. Такія апладысменты зараз на адрас медыкаў. Можна было пачуць, ведаем, што Не прайшоў бокам каранавірус у Берасці. Шмат выпадкаў захворванняў было. І зараз яшчэ каранавірус не сышоў ні з Беларусі, ні з Берасця. Рух пастаянна тут знаходзіцца, вось людзі ўсё ідуць і ідуць. І хоць ужо вітаюць вось вас, хоць ужо пачатак даўно прайшоў, пачатак этого мітынгу, аднак падцягваюцца жыхары горада над Бугам. О, бачым дэсантніка з чырвона-белым сцягам. Добры дзень. Можна з вамі пагаварыць? Радыё «Свабода». Са святам вас на пачатку павіншуем. Раскажыце, як настрой у берасцейцаў? Настрой какой? Положительный, много людей. Очень радует, что столько пришло, что много неравнодушных, что люди хотят перемены, а не как это утверждают все остальные. Вот они, пусть приедут, посмотрят на эти перемены. А дзе вы служылі, раскажыце? В 38-й. Это тут, у Берасці, альбо здесь? О, подождите. Ладно, потом найду. В 38-й бригаде. Я вам скажу, что среди военных тоже много таких, кто, ну, не поддерживают действующий режим и тоже хотят перемен. Я много встретил сослуживцев, много было флагов уже разных подразделений. Люди подходят даже просто так, поздравляют. А вы тут сослуживцев сустрэлі? Ну, вообще, с кем я даже пересекался здесь, в Бресте. И вижу, что люди с Минска приехали, вижу эмблему, допустим, нашивки там на флагах, другие. А вы даўно служылі, калі? В 17-м году. А ты зусім нядаўна? Да. А як увогуле ў Берасці настроі ў людзей? Вось пойдуць галасаваць на выбарах альбо не? Заявлял один из кандидатов, что он собрал 150 тысяч подписей здесь. Ну, не собрал. Так. Я думаю, не собрал. Вы пра Аляксандра Рыгоравіча Лукашэнку. Так нядаўна ён прыязджаў у Берасці. Ну, я даже не особо ощущал, что он приехал. А здесь я ощущаю, что еще даже не приехала кандидат, а уже ощущается. А вы першы раз на мітынгу выбарчым? Ну, я был еще на митинге с доверенными лицами просто. Ну, это не то, когда с доверенными, а вот когда именно кандидат приезжает, это совсем другое. И народа совсем побольше, и атмосфера совсем другая. А ўжо вырашылі, за каго будзеце галасаваць? Пойдзеце на выбары ўвогуле? Конечно. За данного кандидата. А раней хадзілі на выбары? Часта ў Беларусі можна пачуць, што выбараў няма, што няма сэнсу ісці. А ранее как-то я не ходил, а вот сейчас как бы. Ну, видно, что есть кандидат, который. Да, в 10-м я еще не мог голосовать. Следующие выборы были так, ну, такие себе. Не особо было видно, за кого, а вот в данный момент, ну, можно. Чым вам Ціханоўская падабаецца? Чаму яна менавіта? Чым яна лепшая за іншых кандыдатаў? Как она? Секундочку. Секунду. Олеся! Олеся! Иди сюда. Ну, она как символ, так как юридически так получилось, кандидат, как сказать, Тихановский в основном был. Штабы объединенные, она проведет честные выборы. Там уже будут люди предлагать кандидатуры, программы, и уже белорусы там смогут нормально выбирать. А чаму вы сёння сюды прыйшлі з бел-чырвона-белым сцягам, а не чырвона-зялёным? Бо прысягу чырвона-зялёнаму давалі, я так разумею. Ну, это же тоже наш когда-то был флаг. И наш президент действующий тоже под этим флагом принимал присягу. Так что, бело-красно-белый. Зразумела, дзякуй вялікі вам, поспехаў. Яшчэ адно інтэрв'ю з дэсантнікам у нас было. Як я ўжо гаварыў, тут шмат былых вайскоўцаў, менавіта з дэсантных войскаў. Сёння якраз іх дзень адзначаецца. Учора ў Мінску у цэнтры такое шоу было, фотаздымкі адтуль можаце пабачыць у нас на сайце. Запрашаем вас падпісвацца на наш канал на YouTube, калі зараз глядзіце трансляцыю праз YouTube. Таксама падпісвайцеся на нашы акаўнты ў сацыяльных сетках. Мы паўсюль прадстаўленыя. Можаце таксама дасылаць свае навіны пра выбарчую кампанію, пра то, як выбары ў вашай мясцовасці праходзяць, наш тэлеграм-канал. Мы будзем удзячныя заўсёды, з радасцю атрымліваем паведамленні ад вас і запрашаем на сайт наш заходзіць. Таксама на YouTube ёсць яшчэ наш канал аналітычны «Свабода прэміум», яго можна бачыць усе, там больш аналітычных матэрыялаў, таксама вельмі, вельмі цікава, вельмі раю туды зайсці. Это все наши флаги. Вось ужо у гэтыя хвіліны чакаем мы тут з'яўленне і Святланы Ціханоўскай, і Марыі Калеснікавай, Веранікі Цапкала. Бачым, чалавек з сцягам СССР тут прысутнічае. Ну, цікава нават, дзе можна такі сцяг узяць. Напэўна, у Берасці ёсць нейкія таемныя месцы для гэтага. Ну, аднак можна з любым сцягам тут з'явіцца. Бачым, што ніякай агрэсіі або нейкіх канфліктаў не ўзнікае праз такую сімволіку. Напэўна, ўсё ж такі больш тут это бел-чырвона-белых сцягоў. Бачу я таксама сцягі розных дэсантных частак. Ёсць жоўтыя сцягі з надпісам «Жыць». Гэта такія сімволіка ўжо мясцовага руху супраць будаўніцтва акумулятарнага заводу. Ведаем, што некалькі гадоў запар адбываюцца, што тыдзень адбываюцца пратэсты ў цэнтры Берасця, пратэсты людзей, якія не хочуць гэтага будаўніцтва. Завод пабудаваны фактычна, аднак, ну, стаіць, не дзейнічае. І калі некалькі месяцаў таму сюды прыязджаў Аляксандр Лукашэнка, ён паабяцаў актывістам правесці рэферэндум у гэтым пытанні. Друзья, поаплодируйте себе. Как это здорово, когда наши голоса звучат в унисон, звучат стройно, звучат. Няма пакуль Святланы Ціханоўскай, ну, паабяцалі нам, што ўжо вось тут, просто тут яна. А мы карыстаемся этой еще паузой, подойдем. Добрый день. Можно у вас интервью, Радио Свобода? Ух ты, первый раз, нет, второй раз в жизни. У нас Редактор ваш пустит это интервью? А мы ў жывым эфіры. У нашых гледачоў шмат пытанняў ваш сцяг выклікаў. Чаму менавіта са сцягам СССР вы вырашылі прыйсці? А я все время с этим флагом. Как родился под ними и хожу все время и в 93-м, и в 94-м, и до сих пор. И я скажу всем в открыто: в 90-м году никто не ждал, что с Советским Союзом что-то случится такое неожиданное. Оно случилось. Но я так думаю, что и теперь. Сейчас время резких перемен, и мы дождемся. Мы дождемся, да. Я ищу тех людей здесь, которые через 2 года выйдут и скажут: «Вот ты, гражданка, обещала нам, почему не выполнила?» Не будут ждать 26 лет. Я ищу этих людей, которые не будут ждать 26 лет, пока она выполнит. Она через год уже скажут: «Не выполнила, свободна». А чаму вось менавіта сцяг СССР? Не сцяг Беларусі, не дзяржаўны, не бел-чырвона-белы, а менавіта, ну, няма, СССР ужо не існуе. А дело в том, что, обратите внимание, сейчас в Америке протестующие поднимают именно этот флаг, а не какой-то другой. И у нас, потому что это флаг, вы сами знаете, красный цвет – это цвет царский и благородного сословия. Когда его поднимают простые люди, они говорят: «Это мы теперь. Мы теперь благородные, и мы теперь вверху главные». А што вы думаеце пра гэты мітынг і чаму ўвогуле сюды вы прыйшлі? Я пришел посмотреть на людей. Я так, ну, я же вот сейчас в выборах участвую. Мне ничего не пришьют, что я на выборах не участвую, будто бы. Я участвую. К урне я не хожу. Я пропустил уже трое президентских выборов. Ну, думаю, может, и вот пока что думаю, то ли пропускать, то ли не пропускать. А чаму вы сумняецеся зараз? Президентство уже во всем мире себя показало, что оно не, ну, не время. Не время президентства. Прошло время. Да, хороший, плохой. А время-то вышло уже. Уже во всем мире, ну, сами знаете, и миллиардеры они все в акционерных обществах. Везде, в принципе, парламенты правят. Американский президент тоже без Конгресса шага не сделает. Ну, вышло время президентов. Хороший, плохой, а вот просто его время вышло, и все. А кажаце, што, магчыма, пойдзеце на выбары, а вы ўжо вырашылі, за каго галасаваць будзеце? Если пойду, то буду голосовать против всех. Это принципиальная позиция, потому что я против института президентства вообще. Арыгінальны адказ у вас. Першы раз чую вось такое. Спасибо. Я тоже первый раз вам интервью даю. Дзякую вам, поспехаў. Так, через 2 года встречаемся, вы обещали. На гэтым месцы. Да, если она не выполнит, мы тогда дружно соберемся и скажем: пора. Так. Вось. Такі чалавек таксама ў Берасці прыйшоў на мітынг Святланы Ціханоўскай. Вядучы са сцэны паведаміў, што ўжо тут вельмі побач кандыдатка ў прэзідэнты знаходзіцца і літаральна праз, пэўна, лічаныя хвіліны она з'явіцца у гэтым парку альбо лесе, як яго правільна назваць, не ведаю. Вось мы падыдзем да ўваходу ў яго, каб пабачыць, як Ціханоўская будзе тут з'яўляцца. Учора, паўтаруся, ў горадзе эфектна гэта выглядала. Калі бачылі ў нашым стрыме, то маглі гэта ацаніць. Як не бачылі, то раю знайсці ў нас на канале, там гэта відэа захавалася і там можна паглядзець. У Берасці мы знаходзімся, нагадаю, калі хто нядаўна ўключыўся. Тут апошні з абласных цэнтраў прымае зараз выбарчы мітынг Святланы Ціханоўскай. Ужо была яна і ў Віцебску, і у Магілёве, таксама была ў Гомелі. Учора была ў Горадні, вельмі шмат людзей там прыйшло, там па падліках праваабаронцаў каля 10 тысяч. І вось сёння Ціханоўская прыехала ў Берасці. А колькі тут людзей, ну, вельмі складана падлічыць, як я ўжо адзначаў, тут такое месца своеасаблівае і пляцоўка перад сцэнай невялічкая зусім, таму людзі в асноўным сабраліся вакол яе, фактычна ў лесе паміж дрэваў знаходзяцца. Ініціативи хуткая взаємодопомога вже більше за 200 компаній. Вось тут бачна зараз прапускны пункт, найбліжэйшы да месца, куды можна пад'ехаць. Мы тут чакаем Святлану Ціханоўскую на гэтым месцы, но ўжо вось калі яшчэ паўгадзіны таму тут былі вялікія чэргі, то зараз іх ужо амаль няма, людзі могуць свабодна прайсці, не чакаючы на дагляд. І даволі хутка ён адбываецца насамрэч. Гэта больш, напэўна, лагодны рэжым, чым быў у тым жа мітынгу на Бангалоры ў Мінску. Вельмі хутка тут даглядаюць людзей. Спякотна сёння у Берасці, і час ад часу ўжо некалькі разоў мы былі сведкамі таго, што просяць лекараў адазвацца, падысці да сцэны, камусьці там становіцца дрэнна. Ну, пакуль здаецца, ўсё не крытычна і нейкая сур'ёзная дапамога няма ў ёй патрэбы. Нагадаю, выбары ўжо праз тыдзень. 7 дзён да іх застаецца, наступную нядзелю асноўны дзень галасавання 9 жніўня, а датэрміновае галасаванне пачнецца ўжо у самы блізкі час, ужо бліжэйшы аўторак адкрыюцца выбарчыя ўчасткі па ўсёй краіне і фактычна пачнецца, стартуе такім чынам галасаванне. Ну, штосьці не з'яўляюцца тут. Пакуль не з'яўляецца Ціханоўская. Нейкія праблемы, напэўна, зноў жа ўзніклі. Бачым. Добры дзень. Можна пагаварыць з вамі? Вы дэсантнік? Да. Так, віншуем са святам. Віншуем свята. Дзе вы служылі, раскажыце? 8-й десантно-штурмовой бригаде. Дзе гэта знаходзіцца? В Бресте. Тут у месцы, так? А сёння тут вырашылі не святкуеце, як звычайна ў фантанах, а тут прыйшлі? Не, то не добра ў фантанах. Лепей адбываць свята так, чтобы без алкаголю. За здаровы лад жыцця. Так. А чаму прыйшлі на выбарчы мітынг? Падобаецца. І хачу вымяніць той рэжым, які маем зараз. Цяпер. І як думаеце, шмат такіх людзей, як вы? Багата. Але толькі ж кожны баіцца яшчэ. А чаго баяцца людзі? Ну, хтось за дзяцей перажывае, хтось за сваё жыццё. То ўсё можа быць. А на выбары пойдзеце ў гэтым? Так. І буду галасаваць за Ціханоўскую. А чаму за яе? Ну, больш пануе. Нам толькі што чалавек берасцеец сказаў, што гэта праект Крамля. Не ведаю такога. Мне ўсё аднолькава, мне толькі бы змяніць рэжым, который мне не падабаецца. Ну, але ж ёсць яшчэ тры кандыдаты: Ганна Канапацкая, Андрэй Дзмітрыеў, Сяргей Чарак. Гэта мне больш пасуе. Чым? Не вем. Не знаю. Але больш пасуе, і ўсё. Ясна, дзякуй вам вялікі. Так, вось проста падабаецца больш за ўсё Святлана Ціханоўская і ўвесь адказ. Так, Здравствуйте. Я хотел бы вам выразить благодарность за вашу работу. Дзякуй Часто вялікі. ваши стримы смотрю. И как бы я сюда пришел с друзьями, чтобы выразить свое мнение, потому что считаю, что 26 лет диктатуры в стране, ну, не имеет права просто на существование в Центральной Европе. Как бы голосовать собираюсь за Бабарика собирался, вернее. Но, к сожалению, нам не дали этот выбор сделать. А Тихановская обещает нам свободные выборы через полгода. Я правильно понимаю уже, да? А вы ёй верыце? Я и верю, да. Слишком она много это говорит, и хотя она не политик на самом деле, Тихановская, но я Бабарика верю больше и Цепкало, но не нынешнему главе государства. Слишком много уже. Мы же живем в Центральной Европе, уже как бы космические корабли бороздят просторы, как говорится. Ну, а до сих пор 26 лет, ну как это возможно? Я считаю, что диктатуры не может быть просто в нашей стране сейчас. Вы з Берасця сам? Я из Пружан. З Пружан, ну блізка. Я в Брест приехал посмотреть на кандидатов. На Колесникову, очень харизматичная женщина, мне очень симпатична. Вот. И хочу, конечно же, чтобы освободили вот людей, которых задержали. КГБ вот недавно задерживала людей. И, ну, разумеется, Бабарика, Цепкало должны быть допущены до выборов. Очень этого хочу. Да. А што ў Пружанах людзі гавораць? Пойдуць галасаваць альбо апатыя? Половина, 50 на 50. Некоторые просто не хотят как бы ничего, как, ну, говорят, что ничего не изменится. Ну, в принципе, могу их понимать. Ну, надо просто стараться их переубеждать, потому что без этого ничего не получится. Вот. Ну, в принципе, у меня все, что я могу сказать еще вам. Спасибо вам. Дзякуй вам. Дзякуй. Вось людзі самі падыходзяць, таксама выказваюць сваё меркаванне пра падзеі, які тут адбываюцца. Спадзяюся, няма вялікіх праблем з сувяззю. Вы бачыце тое добра, што тут адбываецца, можаце назіраць з нашай трансляцыяй, бо, ну, некалькі разоў ужо мелі мы клопаты з гэтым. Вялікая колькасць людзей, напэўна, проста сотавыя сеткі не вытрымліваюць такой колькасці. Вось ужо павінны былі 10 хвілін таму з'явіцца тут гэты трыумвірат, так скажем, Святлана Ціханоўская, Вераніка Цапкала, Марыя Калеснікава, аднак яны ўжо нам абвесцілі са сцэны, яны ўжо тут пад'ехалі, аднак чамусьці пакуль яшчэ не дайшлі да гэтага парку воінаў-інтэрнацыяналістаў. Чакаем, што яны з'явяцца. З'явяцца менавіта тут і, магчыма, атрымаецца нават з імі пагаварыць. Паўтаруся таксама, што колькасць людзей, якія тут прыйшлі, проста складана, вельмі складана ацаніць. Ну, магчыма, пазней праваабаронцы агучаць пэўныя лічбы, ну, па маіх такіх уражаннях гэта, ну, ніяк не менш, чым учора было у Горадні, куды прыйшло каля 10 тысяч чалавек. Зноў жа, гэта інфармацыя атрымана ад праваабаронцаў, нейкай інфармацыі ад праваахоўных органаў па Горадні учора не было. Праваахоўнікі ацанілі толькі колькасць удзельнікаў выбарчага мітынгу у парку сяброўства народу ў Мінску, і там, па звестках міліцыі, было больш за 18 тысяч чалавек. Праваабаронцы гавораць пра 35 тысяч, а таксама пра 65, якія увогуле наведалі той мітынг, гэта значыць, прыходзілі і сыходзілі. Рэгіструемся платформа «Голас». Голосуем. Ну, вось, так разумею, ўжо з хвіліны на хвіліну тут павінна з'явіцца кандыдатка ў прэзідэнты Святлана Ціханоўская. Канцэрт ужо скончыўся, і ўсе яе чакаюць. Сёння ў першай палове дня Ціханоўская была ў Баранавічах. Там таксама адбыўся мітынг, і пасля яна вось накіравалася у Берасці. Раней у Берасці таксама ўжо праходзілі тут жа, на гэтай пляцоўцы, мітынгі. Аднак сама Ціханоўская там не ўдзельнічала. Можна было паслухаць толькі сяброў яе ініцыятыўнай групы, давераных асобаў. Сама Ціханоўская вось упершыню сёння ў Берасці мае выступіць. Прыйдуць адразу пасля выбараў, а не расцягнуцца на доўгія гады разрушения сістэмы. Дзякуй, сябры, вам за гэта. Дзякуй, што вы гэта разумееце. Дзякуй, Бачыце, людзі ўжо стаяць проста ля агароджы. Это тут даволі далёка ад сцэны, некалькі соцень метраў. Тут больш проста не застаецца вольнага месца. У свабоднай краіне, ну і жылі тут са мной. Дзякуй вам, дзякуй, берасцейцы. Дзякуй, Алесь. Грамадзянская ініцыятыва «Чэсныя людзі». Так, ну что, некоторое время предлагаю нам, да, осмыслить, во-первых, то, что сказал Олесь. Осмыслить, переосмыслить, ну, чтобы какая-то была эмоциональная пауза, ибо уже там вот-вот появится Вера Тихановская. Ну и подготовьте ваши ладони, ваши голоса, ваши горящие глаза. А в какой бы город ни приезжала Светлана со своей командой Объединенного штаба, везде ее встречают. Виталик, тоже доктор, если да, меня врачи слышат, да, ориентируют. Вось зноў нам паведамляюць, што вельмі хутка з'явіцца тут Ціханоўская, і таксама просяць да дактароў падысці бліжэй да сцэны. Зноў тут некаму не Не вельмі добра. С какой стороны доктора идут? Пошли туда, да, все. Если дошли, покажите, что все окей. Все? Вось бачыце вы там далечыні пляцоўку ля сцэны. Яна цалкам запоўненая. Усё навокал запоўненае людзьмі, аднак тая пляцоўка, яна вельмі шчыльна, там людзі знаходзяцца, і час ад часу камусьці становіцца блага. Назад эти деревья были вот такие, а сейчас они вот такие при помощи гравитации, солнца и кислорода. Друзья, белорусов лесом не напугать. Белорусы в лесу чувствуют себя как дома еще с 1941 года. Белорусы! 3-4 минуты паузы и продолжим. Включите какую-нибудь одухотворенную музыку. Зноў нейкая паўза у нас, перапынак. Якія праблемы ўзніклі у Ціханоўскай. Добры дзень, можа пагаварыць з вамі? Вы з Берасця, так? А? Вы з Брэста, з Берасця. Як у вас тут жыццё у Берасці? Ну, видите как, зарплаты маленькие, пенсии тоже не очень большие. Ну, так, мучаемся. А чаму сёння на мітынгу? А? А чаму вы на мітынгу сёння тут? Ну, потому что пришел, хочу лучшей жизни для своего народа, для детей, для внуков. Так что я уже как бы пенсионер, я есть пенсионер, но мне хочется, чтобы была жизнь лучше в Беларуси. Вы ўжо вырашылі, што будзеце галасаваць за Ціханоўскую, ці проста прыйшлі вызначыцца? Думаю, что да, потому что нету больше кандидатов, больше нет. Ну а чаму не іншыя? Ёсць яшчэ як мінімум чатыры. Ну, я вижу, больше людей приходит к Тихановской, чем больше ей доверяет, потому, наверное, так и будет. Бабарыка нету, выхода нету. Я бы был за него, но выхода нет. А вы Ціханоўскай давяраеце? Ну, она хочет поменять, и пускай выборы будут опять президентские. Надо что-то менять в этой системе, потому что система уже все. Улады кажуць, што стабільнасць — гэта добра. Можна па дзяржаўных тэлеканалах такое пачуць меркаванне. Стабильность смотря для кого. Для народа не очень хорошо, наверное, я думаю. Но пенсионеры старые, может быть, постарше, они всегда были за него. Сейчас тоже немножко поменялось, так что я не знаю, что лучше. Так вось, па вашых назіраннях, у Берасці людзі падтрымліваюць уладу альбо іншых кандыдатаў? Вы знаете, я не знаю, но то, что я вижу, я еще много, у меня, допустим, соседи все против Лукашенко, но, а тут кто его знает? Вы же знаете, это система, а система такая, что ее не очень перерубить не удается так быстро и сломать. Это будет тяжело. На выбары пойдзеце 9? Конечно, обязательно. Всегда хожу и ходил. А раней хадзілі? Всегда ходил, всегда. Но никогда не голосовал за Лукашенко, скажу честно. Голосовал сразу за Шушкевича, я помню. Но тогда не получилось ничего, и так оно все пошло. Шушкевіч зараз падтрымлівае Чэрачня. Вы знаете, я считаю, Шушкевич, он слабенький политик, потому что в то время нельзя было доверять, давать инициативу другим. Надо было брать в руки выборы. Но Шушкевич, Кебич, само собой, он другой человек. Но демократы тогда просто дали мах. Зразумела. Дзякуй вам вялікі, поспехаў. Добры дзень. Можна з вамі пагаварыць? А? Можна пагаварыць з вамі? Калі ласка. Як ваш настрой? Чаму сёння вы тут? Нравится мне такая движуха, потому здесь. Першы раз прыйшлі на палітычны мітынг? Плохо слышу, еще. Вы першы раз на мітынг прыйшлі? А, нет, не першы. Першы раз я был в 96-м, 8-м и других роках. Давно уже было только там. Падобная атмасфера тады і зараз, можна параўнаць? А, розная зараз. Ну, лепшая, добрая. Людзі змяніліся. Змяніліся людзі? А якім чынам? Ну, добрейше стали. Тады было... Все было не так. Все были надта злые. І я ў тым ліку. Зараз вы падабрэлі? Зараз вы падабрэлі? Ха-ха. Ну, напэўна. У мяне ўжо скора ўнукі будуць, так што прыходзіцца быць дабрэйшым. Значыць, у вас добра ўсё ў жыцці, так? Добра ўсё ў жыцці у вас. Ну, Калі падабрэлі. Не сказаў бы, што вельмі дрэнна. Ну, так. Знаю, што магло быць лепш. А на выбары пойдзеце 9? На выбары пойдзеце праз тыдзень? Да. Ну, як я хаджу на выбары? За Лукашэнку я яшчэ ні разу не галасаваў, бо ну, я вообще за не, скажем так, я за парламенцкую рэспубліку. Не бачу яе прэзідэнцкай. Вось і ўсё. Не маю нічога личного да Лукашэнкі, але сваю краіну, ну, другая она у мяне ў мозгу. Ну, не такая. А кто вообще снимает? Кто вы такие? Мы Радыё Свабода. Ну ладно. Все, спасибо вам. Все. Привет. Рядышком. Буквально несколько минут. Так. Некалькі хвілін у нас застаецца. Кажуць, што праз некалькі хвілін з'явіцца. Услышите обязательно. Вось падказваюць мне, што праблемы з аўтамабілем узніклі ў Святланы Ціханоўскай. Нібыта прабітае кола на ўездзе ў горад, гэта недалёка адсюль, бо фактычна мы таксама зараз, парк знаходіцца побач ад уезду ў Берасце. Аднак, відаць, вось праз гэтую праблему не можа пакуль кандыдатка тут з'явіцца. Вось ужо амаль паўгадзіны таму Святлана мусіла прысутнічаць тут, і пакуль яе няма. Учора ў Горадні таксама прыйшлося чакаць Ціханоўскую людзям. І ў выніку яна трапіла на месца збору, трапіла на свой мітынг. Спадзяемся, што сёння таксама яе тут пабачым. Пакуль чакаем. Ось бачыце вы, як я ўжо згадваў, людзей шмат, вялікая колькасць. І зусім немногія з іх змаглі трапіць на пляцоўку да сцэны. Большасць сабралася абапал пляцоўкі, і фактычна пасярод дрэваў людзі знаходзяцца, чакаюць Святлану Ціханоўскую. Ўжо вось больш за паўгадзіны таму яна мусіла пачаць свой выступ, аднак пакуль яшчэ яе няма, і людзі яе тут чакаюць. Чэргаў. Добры. Вообще приедет сегодня или нет? Так, ужо 10. Ну, организаторам 2 балла надо ставить. Ну, кто же это самое так часто митинги ставит? Надо было сегодня сюда, Брест, это единственный город. А если она так будет ездить, сейчас же разойдутся люди. Ну жарко, уже третий человек падает в обморок. Это... Вы давно чакаеце? Мы 1:30, мы в час 1:30 пришли. Думали, что в 2 часа будет. Но за 2 часа никогда с Барановича сюда машины не доезжали. Это надо нестись со скоростью, извините меня, какой. Так что на будущее надо предусматривать такие вещи. Дзякую. Вось такія крытычныя заўвагі ў бок арганізатараў гэтага мітынгу. І на самой справе ўжо не аднойчы мы сёння чулі, што са сцэны арганізатары просяць медыкаў падысці і аказаць дапамогу. На самой справе сёння даволі спякотна ў Берасці і, відавочна, не кожны можа вытрымаць так доўга тут, прычым вялікай колькасці людзей. Выбары, нагадаю, пройдуць ужо Праз тыдзень, асноўны дзень галасавання 9 жніўня. Калі спатрэбіцца другі тур, то ён адбудзецца 23 жніўня. Вось, а ўжо ў бліжэйшы аўторак, паслязаўтра, пачнецца ў Беларусі датэрміновае галасаванне, адкрыюцца ўчасткі і там запросяць прагаласаваць тых, хто не зможа прагаласаваць у асноўны дзень. Традыцыйна ў Беларусі вельмі шмат. Добры дзень. Радыё Свабода. Радыё Свабода. Можна пагаварыць з вамі? Так. Можно поговорить. Вы з Берасця? Адсюль? Нет, я по-русски разговариваю, и вы по-русски разговариваете. Я национальный язык. Давайце я па-беларуску, вы можаце па-руску, калі вам зручна. Вы адсюль, з Брэста? Я с Бреста, местный. Як тут жывуць людзі? Нормально. Я живут. Вось бачым. Какие вопросы еще? Дзякуй вам. Мы ідзём да сцэны. Нарэшце з'явілася тут Святлана Ціханоўская. І таксама Марыя Калеснікава, Вераніка Цапкала. Мы ідзём да сцэны і пабачым там выступ. Ну что ж, друзья, давайте покажем, сколько нас у Бересте. На сцене представители объединенных штабов Цепкало, Бабарика, Тихановской. Вероника Цепкало. Мария Колесникова. И кандидат в президенты Республики Беларусь Светлана Тихановская. Вось бачыце вы, як берасцейцы зараз вітаюць Ціханоўскую. Колькі тут людзей. Снимайте! Света, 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 Света! Друзья, правый фланг, приветствуем! Ціханоўская з паплечніцамі, ну, яна вымушаная па сцэне пераходзіць нават і ў бакі, каб паказацца людзям. Тут вельмі шмат людзей. Зараз ад сцэны можна ацаніць колькасць тых, хто сюды прыйшоў. Дорогие друзья, в Бресте при... Все время хочу сказать президент. Кандидат в президенты Республики Беларусь Светлана Тихановская. Меня слышно? Да? Слышно? Ну, здравствуй, Брест! Я, Светлана Тихановская, кандидат в президенты Республики Беларусь. Я обожаю Брест. Я обожаю ваш город. И ваш город стал особенным для всей Беларуси. И вы знаете почему. Потому что в последние 2 года вы, именно вы, были примером для всей страны. Вы, простые граждане, стали на защиту своего города, на защиту своих детей, на защиту своих семей от угрозы, которую несет строительство аккумуляторного завода. На вас вся страна смотрела с надеждой. Спасибо, Брест, вам за это. Это очень трудно понять, почему в 21 веке в цивилизованном государстве для того, чтобы отстоять свое право о нестроительстве завода или о закрытии вредного предприятия, людям нужно каждое воскресенье более 2 лет выходить и отстаивать свои права. Почему люди за это должны получать штрафы и аресты? Почему мы сами не можем решать, каким должен быть наш город и какой должна быть наша страна? Мой муж Сергей Тихановский приезжал к вам, он встречался с вами. Вы знаете, какой он вдохновленный и окрыленный приезжал после Бреста. Сергей очень смелый человек. И когда он приезжал в Брест, он в каждом из вас, в этой многочисленной толпе людей, видел смелость, непоколебимость в своих правах. И он приезжал, и он был в шоке. Он говорит: «Это мои люди. Брест – это сила». Он сейчас в тюрьме. Как в тюрьме находятся два активиста из Бреста: Александр Кабанов и Сергей Петрухин. Я хочу вам сказать пару слов о Александре Кабанове и какую роль он сыграл в том, что я стою сейчас перед вами. Да, я пошла на этот шаг изначально ради любви к супругу, но когда я осталась одна во время сбора подписей, когда начали происходить эти бесконечные аресты активистов, я не думала, что я это все выдержу. Это было так сложно. Я понимала, что люди стоят, что людей забирают с пикетов по сбору подписей за мою кандидатуру. И я никогда не встречалась с Александром Кабановым, но он разговаривал со мной часами. Он говорил: «Света, мы не сдаемся годами. Ты не имеешь права Право сдаться. Он меня подбадривал, он мне помогал, он просто часами разговаривал со мной. Он вселял в меня надежду и уверенность в том, что я все делаю правильно. Спасибо Александру Кабанову. По телевизору нам много говорят о том, как хорошо и богато живется в Беларуси. Но не говорят, кому хорошо живется в Беларуси. Мы-то с вами знаем, кому в Беларуси жить хорошо. Мы даже можем назвать их поименно. И этим людям совершенно не важно, как живем мы. А что мы? Мы терпим, мы молчим, мы боимся. Нет, не так. Мы терпели, мы боялись, мы молчали, но мы больше не хотим. Вы устали терпеть. Вы устали молчать. Вы устали бояться. Мне было очень страшно, мне страшно сейчас. Я просыпаюсь каждое утро со страхом. Но я беру себя, сжимаю волю в кулак и иду навстречу победе. Потому что за мной народ Беларуси! Я сделала маленький шаг во имя любви. Но не менее важным шагом в этой всей предвыборной кампании явилось то, что мы, три женщины, нашли в себе мужество, чтобы объединиться и этим самым объединить весь народ, всю Беларусь, в один народ, который хочет новой Беларуси, светлой, замечательной. Мы объединились ради одной цели. Молодцы! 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 Спасибо большое. Я немного спешу, потому что по независящим от нас причинам мы опоздали. Но у нас строгий регламент по времени, поэтому мне много есть что вам сказать. Но я вот немножечко укорочу свой текст. Я хотела сказать, что сегодня день ВДВ. Я поздравляю нашу крылатую пехоту с юбилеем! У нас есть лозунг, который подходит сейчас к нашей ситуации. Вы говорите, что есть десантные войска и нет задач невыполнимых. Так вот, для нас сейчас, для народа Беларуси стоит одна задача, и мы ее выполним! Друзья, дорогие брестчане, На следующей неделе начинается досрочное голосование. Я призываю вас, не ходите на досрочное голосование. Приходите только 9 августа, желательно во второй половине дня. И голосуйте за меня, Светлану Тихановскую. Помните, друзья, что первое, никто, кроме нас, и второе, только вместе мы сможем построить страну для жизни! Светлана Тихановская, ваши аплодисменты, друзья! Наш кандидат в президенты Республики Беларусь. Единственный кандидат, который выдержал эту предвыборную гонку и сейчас на финишной прямой. Ну что ж, друзья, еще два кандидата были не допущены до этой гонки. Кандидаты, за которых вы оставляли подписи, на которых возлагали свои надежды. Виктор Бабарико со своим сыном Эдуардом Бабарико находится в тюрьме по надуманным обвинениям. Он не заслужил этого. Он умный, воспитанный, интеллигентный человек, который состоялся, который творил добро для Беларуси, собирал коллекцию картин, создал благотворительный фонд «Шанс», выкупил у города и организовал современное молодежное пространство «Окей-16», в котором сейчас проходят самые модные выставки, спектакли и концерты. Это все заслуги Виктора Дмитриевича, пока он был на посту председателя Белгазпромбанка. Ну а сейчас он незаслуженно находится за решеткой. Встречайте, друзья, Вероника... Вы знаете лучше, чем я, да? Встречайте, друзья, Мария Колесникова, штаб Виктора Бабарико. Маша, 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 Маша. Любим, можем, переможем! Привітання! Брест! Я рада вас бачыць, сябры. Вялікі дзякуй, што вас тут так много, што мы тут разам з вамі. Дзякуй, Брест! Я очень люблю Брест. Я хочу признаться ему в любви. Столько красоты, столько европейского, свободного духа. Европейские застройки, столько отзывчивых и грамотных людей вокруг. Спасибо, брестчане, что вы делаете свой город и жизнь вокруг таким прекрасным. Спасибо вам! Ваша борьба с аккумуляторным заводом – это пример настоящей настойчивости и терпения, о которых мы постоянно говорим. Только долгой, кропотливой демонстрацией своего протеста можно добиться результата. Вы молодцы! Возмущает то, как власть забирает участников, чтобы отдать и поделить между своими. Власть не дает бизнесу развиваться, постоянно вставляя палки в колеса, бросая в тюрьмы. Когда нужно закрыть кому-то рот, забрать чей-то аккумуляторный завод или убрать политического противника. Действующая власть заботится об экологии только на публике. В настоящей жизни она активно строит грязные производства. Действующий президент сказал, что судьбу завода определит референдум, что будут решать горожане, и добавил, как на выборах. Знаем мы эти выборы, мы знаем эти выборы. Даже в те далекие времена, когда за него было большинство, цифру на выборах все равно подрисовывали из-за тщеславия. Сейчас же она умножается в несколько раз. Но вместе мы сможем положить конец тому спектаклю, который действующая власть называет выборы. Пусть выборы 9 августа будут последними фальшивыми выборами в истории нашей Беларуси. Вы с нами, Брест! Как ваше здоровье? К сожалению, Брест был одним из сильных очагов эпидемии. По 100 человек с пневмонией в день или больше. Власти скрывают цифры, чтобы не выглядеть бледно. Кто же нам скажет правду? Мы! Мы хотим рассказать правду про пандемию в Беларуси. Но для этого нам нужна победа. Вы с нами, Брест? Такие белорусы, как мы, невыгодны власти или режимы, как он сам сейчас себя называет. Такими белорусами невозможно управлять. Таким белорусам сложно давать обещания и не выполнять их. Таких белорусов трудно держать в неведении. Такими белорусами нужно заниматься, от них невозможно отмахнуться. Такие белорусы активны, им до всего есть дело, они помнят, что это не они обслуживают власть, а наоборот, мы же такие белорусы! В большинстве стран мира президента выбирает народ. Нам же с вами приходится бороться за свое право выбирать. Разве это нормально? Нет! Еще недавно мы все с вами вместе говорили, все равно ничего не изменится. Люди не ходили голосовать, потому что думали, что все равно ничего не изменится. Люди не спорили, потому что думали, что все равно ничего не изменится. Люди не показывали власти, что они народ, потому что думали, что все равно ничего не изменится. Разве вы так думаете теперь? Нет! Разве вы думаете, что вы ничего не измените? Нет! Правильно, сейчас каждый из нас, и все мы вместе, мы точно знаем, я могу все изменить! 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 То, что происходит сейчас и здесь с нами, любимые белорусы, это необыкновенно, это чудо, это лето для нас, для каждого из нас, это самое важное лето в нашей жизни. Именно с этого лета у каждого из нас, с нами, со всеми и со всей Беларуси начались перемены. Этот процесс уже невозможно остановить. Мы знаем, что перемены никогда не случаются сразу. Но это долгий процесс, но от него мы получаем удовольствие. Вот как сейчас здесь с вами. Это же правда? Нам же хорошо вместе. Ничего не заканчивается, а все только начинается. Мы... Сейчас в Беларуси никто не чувствует себя в безопасности. Не те, кого хватает на улице, не те, кто хватает нас на улице. Из Беларуси годами уезжали талантливые, умные, хорошие, порядочные люди. Но сейчас люди не хотят уезжать. Они хотят бороться за свои законные права. Они хотят выходить, стоять, писать, говорить, голосовать, наблюдать, выражать, долбить! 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 Долбить эту власть! Я прошу прощения, кому-то плохо? Пожалуйста, подождите. Срочно врач. Подойдите, пожалуйста. У нас есть врач. А я люблю вас. Пожалуйста, нам срочно нужен врач. Врач справа от сцены, пожалуйста. Дайте ему дорогу. Врач пришел, показывает нам большой палец. Спасибо. Все хорошо? Спасибо. Белорусы, мы вас любим. Вы прекрасные. Мы всегда помогаем друг другу в беде. Мы всегда вместе. Спасибо вам. Единственные люди, которые нужны этому режиму, это фальсификаторы, которые исполняют приказы. Это сотрудники милиции, которые дают ложные показания. Это судьи, которые этим показаниям не верят, но выносят обвинительные приговоры. Это работники ЦИК, которые голосуют против регистрации, хотя на это нет никаких причин. Результат их работы налицо. Абсолютный хаос и бардак везде. И этот дребезжащий драндулет власти разваливается на ходу по частям. Помните, диктатура строится только на нашем страхе. Мы просим о честности каждого милиционера, ОМОНовца, судью и каждого члена избирательной комиссии. Мы благодарим искренне за честность всех тех, кто уже нашел в себе силы противостоять системе унижения и бесконечного рабства. Мы восхищаемся вашей смелостью и ценим ваши поступки. Спасибо вам! Любим, можем! Любим! Сопротивляться преступному режиму благодарила всех, кто уже готов на это. Режим может справиться с площадью, но с длинным, регулярным и разнообразным протестом большинства он справиться абсолютно не способен. И у режима остается два пути. Либо реформы и допуск людей к управлению, либо стать откровенно полицейским преступным государством, агрессивным меньшинством, которое противостоит мирному большинству. Но на первое нужна смелость, а на второе нужны деньги. Ни того, ни другого у режима сейчас нет. Приходите на выборы 9 августа. Голосуйте за Светлану Тихановскую. Носите белые браслеты. Дарите браслеты всем тем, у кого их нет. Рассказывайте всем, что досрочно. Обязательно говорите всем о том, что досрочные выборы, голосование, на них ходить нельзя. Руководство не имеет права заставлять своих подчиненных принимать участие в досрочном голосовании. Пожалуйста, рассказывайте это всем. Вы большие молодцы. Вместе мы сила. Большое вам спасибо. Мы любим вас! Штаб Виктора Бабарика! Мария Колесникова! Мария Колесникова только что была у нас на экранах, промовляла в Бересте. Ну что ж, Друзья, еще одна смелая, мужественная, отчаянная и очень красивая женщина, представитель штаба и супруга Валерия Цепкало, у которой тоже, друзья, очень-очень серьезные жизненные изменения в последние месяцы, но она стойко переносит и каждый день встречается с народом в разных городах. Это будущее лицо, уверен, белорусской политики. Вероника Цепкало. Встречаем! Добрый вечер, Брест! Добрый вечер, брестчане! Огромное вам спасибо! Мы все время с моими боевыми подругами, соратницами поражаемся, сколько людей к нам приходят на митинги. Вы стоите под палящим солнцем, под дождем, но даже погодные условия на вас никак не влияют, вы все равно приходите, чтобы нас поддержать. Спасибо вам! Именно вы даете нам силы идти вперед! Вы знаете... Света, Света! Спасибо. Дорогие друзья, вы знаете, что завтра у нас будет обращение нашего президента, действующего президента, к народу и парламенту. И у нас за 26 лет у нас накопилось огромное количество вопросов, на которые, я думаю, что всем бы нам хотелось получить ответы, верно? У меня, например, первый вопрос, почему он обращается к народу через парламент? В парламенте сидят чиновники, которые непосредственно зависят от него. Почему он не выйдет на эту трибуну, на эту сцену и не обратится к вам напрямую? Он боится сильных конкурентов. Посмотрите, что сделали с тремя самыми сильными кандидатами на этой президентской кампании. Сергея Тихановского не допустили к выборам, он сидит в тюрьме за свою гражданскую позицию. Виктора Бабарика, ему сфабриковали какое-то дело. Мой супруг вынужден был уехать, потому что на него начали фабриковать дело, и 50% ваших голосов просто не засчитали, сказали, что вас не существует. Светлана несколько дней тому назад она обратилась к нему и попросила обычных дебатов. Вы знаете, Петр Машеров, великий наш руководитель, уважаемый человек, который для нашей страны сделал много чего. Я знаю, что он в Бресте работал, по-моему, с 1955 по 1959 год. Ведь в Минске центральный проспект был назван в честь Петра Машерова. С приходом Лукашенко что он сделал? Он побоялся быть тенью великого политика, и он мгновенно переименовал этот проспект. Он боится, в принципе, всех сильных людей, он боится конкуренции, он боится честной и открытой борьбы. Я считаю, что так в современной Беларуси быть не должно. Друзья, извините, что тороплюсь, потому что нам подсказывают, что очень мало времени осталось, а я так много хочу вам сказать. У меня, например, лично, как гражданина Республики Беларусь, у меня к действующей власти накопилось много вопросов. Прежде всего, я хочу понимать, почему в нашей стране самые лакомые участки земли отдаются иностранным застройщикам бесплатно, в то время как наши отцы, деды проливали кровь на этой земле, а нам, белорусам, приходится у этих иностранных застройщиков потом покупать недвижимость, квартиры втридорога. Почему это происходит? Вы с этим согласны? У нас на примере Минска, да? Я понимаю, что это Минск, но все-таки в Минске самые дорогие участки земли. У нас на примере Минска за библиотеку он дал бесплатно. Участок земли сербскому застройщику. Это 500 миллионов, 700, я не знаю. Аэропорт Минск-1 он отдал бесплатно сербскому застройщику. Он отдает катарским застройщикам. А мы потом, белорусы, должны у них покупать за огромные деньги. Скажите мне, пожалуйста, вы думаете, кому-нибудь из белорусов, белорусских компаний в Белгороде, в Сербии или в Катаре нам дают бесплатно землю? Вы с этим согласны, что это надо менять? Посмотрите, до чего он довел страну. Посмотрите на нашу рождаемость. У нас в прошлом году, вы знаете, что мы поставили антирекорд в 2019 году по количеству рожденных детей. У нас в 2019 году в Беларуси родилось столько детей, сколько родилось в далеком 1945 году, когда вся страна лежала в руинах. Почему наша молодежь не хочет рожать? Почему он довел страну до такого состояния? Скажите, это нормально? Ганьба! Брещане, вы находитесь прямо на нашей границе. Посмотрите, 25 лет тому назад, вы все помните, да, к нам приезжали поляки и покупали, все подряд скупали. Они скупали у нас чайники, плойки, фены. Я сама была ребенком и помню, мы постоянно с поляками менялись. Спустя 25 лет его работы и режима, что у нас происходит? Мы теперь едем к полякам на закупы, мы едем к литовцам на закупы. Почему это вообще нормально? Нет! Почему наши зарплаты в Беларуси, средняя зарплата меньше, чем пенсия в соседних государствах? Вы знаете, что пенсии в Литве, в Польше, в Латвии, они больше, чем белорусские зарплаты. Это нормальное достижение за 25 лет? Почему? Это следующий вопрос. Я сказала, что у меня много их накопилось. Почему наши деньги налогоплательщиков, деньги с пенсионного фонда берутся и тратятся на бутафорские парады, тратятся на мероприятия, на европейские игры? Вы знаете, что на европейские игры, на спортивное мероприятие, которое в принципе никому не нужно, было потрачено 540 миллионов. Почему вы не отдадите эти деньги пенсионерам, ветеранам, врачам, учителям? Почему? Это ненормально, это ненормально. Посмотрите, как живут наши дорогие, уважаемые дедушки, бабушки, наши пенсионеры. Они после 20, 30, 40, некоторые 50. У меня бабушка 50 лет работала. Как можно прожить на пенсию в 300-400 рублей? Вам надо памятник при жизни поставить. Вы умудряетесь за эти копейки прожить, да еще помогать внукам. Стыд и позор, и мы должны это изменить. Экономики, нецелевого расходования средств и снижающейся демографии. Я обращаюсь к вам, дорогие наши учителя. Вы формируете наше новое поколение. Вы учите, вы помогаете растить наших детей, наше будущее Беларуси. Посмотрите, в какие условия вас вогнала действующая власть. Вы работаете за копейки, и при том, что вы получаете эти самые копейки, вас заставляют нарушать закон, вас заставляют идти против совести, вас заставляют заниматься фальсификацией на выборах. Разве это нормально? Как может учитель математики при подсчете голосов на выборах считать хуже, чем первоклассник? Как? Как может учитель потом этой же математики и любые другие учителя смотреть в глаза детям, смотреть в глаза родителям, смотреть в глаза будущему поколению? Почему вас загнали в такие рамки? Ведь это же ненормально, вы понимаете? Ребята, все, что нам, дорогие друзья, все, что нам нужно сделать, еще раз говорю, прийти на выборы 9 августа и проголосовать за нашу мужественную женщину, кандидата Светлану Тихановскую. Спасибо. Спасибо большое за вашу поддержку, Светлане. Второе, браслеты. Все носят такие браслеты. Пожалуйста, сделайте несколько браслетов. Их очень легко сделать. И поделитесь со всеми желающими, с вашими друзьями, мамами, папами, бабушками, соседями. Пусть у всех будут эти браслеты. Этот браслет означает, что вы не поддерживаете действующий режим. Третье. Регистрируемся в качестве наблюдателей во всех избирательных пунктах. Чем больше нас будет, тем тяжелее им сфальсифицировать выборы. Четвертое. Участвуйте, пожалуйста, в платформе «Голос». Все знают, что такое платформа «Голос» или нет? Онлайн-платформа для регистрации вашего голоса. Она нужна для того, чтобы мы посмотрели, какое количество людей проголосует и за кого. И, пожалуйста, объясните своим мамам, папам, бабушкам, дедушкам, которые, допустим, у которых есть вопросы. Все в порядке там? Ребята, все в порядке? Все хорошо? Что? А, вы воду раздаете? Все в порядке? А, хорошо, я просто думала, что плохо бабушке. Хорошо, тогда я продолжаю. Значит, дальше что мы делаем? У нас есть еще одна такая инициатива, которая... Значит, помним, да, про инициативу, про платформу «Голос». Помогите, пожалуйста, старшему поколению зарегистрироваться на этой платформе и сами регистрируйтесь. Также помним, что у нас есть еще одна инициатива, которая называется «Скорая взаимопомощь». «Скорая взаимопомощь» — это инициатива для тех, кто пострадал от этого режима. Допустим, за вашу гражданскую позицию вас уволили. Вы в рамках этой инициативы можете, вам помогут найти другую работу, либо переучиться, получить другую специальность. Поэтому знайте, что мы не одни. И последнее. Помните, у нас такой есть очень известный белорусский режиссер Михаил Пташук. Он написал еще, наверное, многие из вас смотрели фильм «В августе 44-го». Помним? Да! Я надеюсь, я тоже смотрела этот фильм очень много раз, мне он нравится. Я надеюсь, что в этом году в истории Беларуси появится новая глава, которая будет называться «В августе 20-го». И когда в будущем к вам придут ваши дети, ваши внуки, может быть, ваши правнуки, и спросят: мама, бабушка, дедушка, а что ты делал в августе 2020 года? Я надеюсь, что вы скажете, что вы наверняка скажете, что я был с народом, я был со Светой! Я вот недавно нашла такую фразу, ее написал американский автор, может, вы знаете, Рэй Брэдбери. Он очень написал красивую фразу. Август надо ценить медленно, как грушевый ликер. Наливать в маленькую рюмочку, отхлебывать по капельке, а сквозь рюмочку смотреть на солнце. Дорогие белорусы, я думаю, что 10 августа мы нальем ликер, кто-то шампанское, кто-то покрепче из мужчин. Поднимем наш бокал на солнце. И первый раз за 25 лет мы увидим свет! Вероника Цепкало! Ваши аплодисменты, друзья! Валерий Цепкало сделал так, что белорусских айтишников знают, любят, уважают и очень ценят во всем мире, не только в Беларуси. Виктор Бабарико сделал так, чтобы знаменитое произведение белорусских художников вернулись в Минск, для того, чтобы сделал инициативу, чтобы помогать детям, помогать молодежи. Сергей Тихановский сделал так, что каждый белорус не из телевизора, а из своего мобильного устройства узнал о том, как действительно живет Беларусь, перестал бояться и начал гордо, не сгорбившись, а расправив плечи, говорить о том, что его волнует здесь и сейчас. Это объединенный штаб. Это невероятно. Это началось с милой фотографии трех очаровательных девушек, а вылилось в самое большое, самое массовое, невероятное для Беларуси политическое движение. 2020 год – это выборы, которые мы запомним навсегда. Вероника Цепкало, Мария Колесникова и кандидат в президенты Республики Беларусь Светлана Тихановская. Завяршаецца гэты выбарчы мітынг. Вось мы бачым, як сыходзяць да краёў сцэны Ціханоўская, Цапкала, Калеснікава. Яны проста вымушаныя хадзіць па сцэне, вот заходзіць за яе, каб павітаць усіх, хто сюды прыйшоў сёння. Вось удалося мне з праваабаронцамі тут паразмаўляць на месцы, і яны паведамляюць, што налічылі больш за 15 тысяч удзельнікаў гэтага мітынгу. Як вы можаце бачыць, людзей на самой справе шмат, і яны знаходзяцца далёка за межамі той пляцоўкі перад сцэнай. Таксама паспеў я тут, вось, пакуль вы слухалі прамовы В каждом городе девушки получают народное народное творчество, то, что сделано вашими руками, от чистого сердца, и это самые дорогие подарки, которые только можно себе представить. Это просто потрясающе, друзья. Творите, белорусы, вы творческие. Делайте, делайте! Адпаведна, вось гэта стала прычынай такой затрымкі больш чым на 40 Ну что ж, а этот плакат тоже отправляется в Объединенный штаб и займет свое достойное место. Зараз пасля іх Передали Маргарыта еще одну Ляўчук картину. будзе оперная спявачка Огромное выступаць. Яна спасибо автору. паходзіць з Берасцейшчыны. Вось Это так наша бачым, Ева. прысутнічае. Это тоже символ протеста. Картина Хаима А гэта акурат гэты вось которую Виктор малюнак Дмитриевич Бабарико 12-гадовага выкупил на аукционе. берасцейца, И привез в Беларусь, она які быў долго у была в нашым открытом стрыме доступе, сейчас на пачатку. ее судьба пока не ясна. Ну что ж, дорогие друзья, искупаем в аплодисментах трех очаровательных, сильных женщин. Вероника Цепкало, Мария Колесникова и кандидат в президенты Республики Беларусь Светлана Тихановская. Ну, і зараз традыцыйнае завяршэнне мітынгу пад песню «Муры». Ён на плошчы вёў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў понад Прыпеў на беларускай мове памятаем. Ён Спяем усе разам, сябры. турму, яны спявалі за ім. Раз, муры, турмы, муры, праміж свабоды добяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Раз, Друзья, внимание, нам снова нужен доктор. Справа, если смотреть на сцену. Да, вот здесь помашите ручками, кому нужен доктор. Вот там, ребята, медики, пожалуйста, ориентируйтесь. Если по улицах так, что круги белые кипят, и сердце стукают так, и 100 000 вонял, ворогов бил наповал, и шли на муры во всем свете стары, а я всю правду спевал. Разборы, турмы, муры, проміж свободы добры, рухне, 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 і пахавае свет стары. Разборы, турмы, муры, проміж свободы добры, рухне, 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 і пахавае свет стары. Ну что ж, друзья, талантливые люди в Беларуси сейчас делают то же самое, что все белорусы. Выстраиваются в очередь. Знаете, в какую очередь? Чтобы выступить на митингах и пикетах Светланы Тихановской. Знаете, вначале все боялись, что-то переживали, за что-то волновались. Ну а сейчас все поняли, что бояться не стоит, друзья. И наши творческие, талантливые люди тоже принимают на себя удары и занимают правильную позицию. Так, друзья, нам снова нужен доктор по-прежнему. Вот, если стоять к сцене лицом, то справа. Справа лицом к сцене. Ребят, поднимите там ручки. Доктор есть? Пришел. Спасибо. Так, перыядычна, вельмі часта тут лекараў, дапамога лекара. Итак, друзья, уважаемые специальные корреспонденты, фото, видео, пресса, дайте чуть воздуха на сцене, потому что прекрасная оперная певица, артист театра и кино, а также ваша землячка приехала сюда, чтобы поздравить вас с праздником. Сегодня и день ВДВ, и день железнодорожника, и, конечно же, митинг, разрешенный Светланы Тихановской. За клавишами маэстро Константин Горячий. Робяць яны селфі традыцыйныя, як і ў кожным горадзе. Талантливая брещанка, у которой тоже есть голос. И она отдает его прямо сейчас для нас. Маргарита Левчук. Встречаем. Канцэрт Маргарыты Ляўчук, а мы, напэўна, адыдзем. Прывітанне, Брэст! Зараз нас, беларусаў, з'яднала шчырая любоў да нашай краіны. І я веру, што дабро пераможа зло, і Бог пачуе нашы малітвы. Малюся я небу, зямлі і прастору, магутнаму Богу, всесвету малюсь. Ва ўсякай прыгодзе, ва ўсякую пору, за родны народ Беларусь. Святая Дева, отсюль с холодного камня Цябе ў вачах і клічу я. Хай пройдзе цёплае святло, дзе расколат і зло. Нас ахіне святлом надзеі, адтуль зіхоткае гары. Пачуй, пачуй сваіх дзяцей, гарботу нашу забяры. Ад цябе бягуць у жаху злыя сілы. Ты ад варожасці людзей схавай. Гары Палянчук, Берасцейшчыны, на сцэне са знакамітым творам «Марыя». Левчук, ваша зірачка, оперная певица. Спасибо, спасибо большое. Ну что ж, дорогие друзья, наше очаровательное трио отправляется в этот потрясающий рок-н-ролльный тур по Беларуси. Я думаю, что Александр Солодуха сейчас больше всех завидует Ты сейчас этому трио. накричишь, он позвонит, присоединится, осторожней. Итак, еще раз аплодисменты! Вероника Цепкало, Мария Колесникова и кандидат в президенты Светлана Тихановская! Брест! Вы невероятные! Мы любим вас! Вместе победим! Брест, помните, только вместе мы сила. Любим, можем, пераможам. Любим, можем, пераможам. Брест, вперед! Друзья, мой любимый Брест, спасибо вам большое, что вы сегодня со мной. Я хочу вас попросить, давайте все вместе, искренне, поблагодарим сотрудников милиции, которая сегодня обеспечивает правопорядок в этом парке. Милиция с народом! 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 Друзья, я знаю, что в Брест приехало очень много других городов. И в этом году вы показываете просто чудеса самоорганизованности. Мы очень короткий период времени, мы не сможем посетить каждый город. Но я знаю, что раз мы к вам не можем, то вы приехали к нам. Спасибо вам большое. Помните, только вместе мы сможем построить страну для жизни! Светлана Тихановская, кандидат в президенты Республики Беларусь. Представитель Объединенных Штабов Вероника Цепкало. Мария Колесникова. Спасибо! Молодцы! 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 Так, друзья, только прошу, сохраняйте спокойствие. Никто не идет на сцену, за исключением журналистов. Нас очень много, поэтому любые резкие передвижения нам не нужны. Аккуратно, здесь много, да, и стариков, женщин и детей. Бережно относимся друг к другу. Все, до свидания, давайте помашем и создадим всю возможность, чтобы девушки спокойно добрались до своего транспорта. Мітынг Святланы Ціханоўскай і яе паплечніц. Света, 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 Света! Мы яшчэ пакуль тут застанемся і зараз паразмаўляем з прадстаўніком праваабарончага руху, Митинг заканчивается тогда, праваабаронцам когда вы добираетесь до своего дома. Очень важно, чтобы это было то транспортное средство, на котором вы сюда прибыли. Поэтому ведем себя также дисциплинированно, не колькасць удзельнікаў гэтага мітынгу. Роман, добры дзень. Ці праўда, што 15 тысяч чалавек сёння тут? Мы насчитали 18 300. 340 человек, но один выход не был нашими волонтерами перекрыт, поэтому около 20 тысяч мы оцениваем количество. Каля 20 тысяч, правильно? Около 20 тысяч. Точно 800-340 человек прошло через три входа, еще четвертый мы не перекрыли, к сожалению. Ці можна сказаць, што гэта адзін з самых вялікіх мітынгаў увогуле ў Берасці? Да, безусловно, мы не помним более массового митинга в городе Бресте. А наколькі вось гэта месца, дзе мы знаходзімся, яно папулярнае? Я разумею, што сюды цяжка дабрацца, так? Более популярно для жителей близлежащего района. Они здесь отдыхают, гуляют. Ну, в общем-то, от Бреста это недалеко. Конечно, это не публичное место, это в лес. Власть пытается спрятать наши митинги, пикеты, такие места, где не будет видно, что так много людей приходит. Вот видите, в зеленке сверху не увидишь всего количества. Ці праваабаронцы заўважылі нейкія правакацыі, магчыма, сёння былі нейкія затрыманні? У меня информации такой нету, ни провокаций, ни инцидентов. Ну, были пьяные люди, мы их просили как бы уходить по периметр, покинуть. Поэтому все пока все нормально, никаких инцидентов нет. Дзякуй вам. Раман Кісляк, праваабаронца берасцейскі. І паводле інфармацыі, якую ў нашым жывым эфіры Раман агучыў, каля 20 тысяч чалавек сёння наведала берасцейскі мітынг выбарчы Святланы Ціханоўскай. Мы з вамі развітваемся на гэтым. Пакуль няма інфармацыі, ці адбудзецца заўтра выступ Святланы Ціханоўскай у парламенце. Была пададзеная заяўка, і, як мне паведамілі прадстаўнікі штабу Ціханоўскай, адказу яго дагэтуль няма на гэту заяўку. Заўтрашняй падзеяй дня, напэўна, стане выступ Аляксандра Лукашэнкі, яго зварот да палаты прадстаўнікоў і народа. Афіцыйна было паведамлена пра гэтую падзею, аднак, ну, вось сёння ўжо з'явілася паведамленне неафіцыйнае, што гэта звароту не адбудзецца. Пакуль жа, ну, як будзе насамрэч, пабачым заўтра. Заставайцеся з намі ўвесь гэты апошні выбарчы тыдзень, да выбараў тыдзень роўна застаўся, нагадаю, мы будзем у эфіры, будуць жывыя трансляцыі, будуць рэпартажы, навіны на сайце Свабоды. Беражыце сябе і сачыце за Свабодай. Такая, блядь,